Отца и Сына и Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. 20-я звычайная нядзеля, збіраемся разам у касцёле ў адной супольнасці, каб маліцца, дзякаваць Богу за пражыты тыдзень і таксама прасіць аб патрэбныя ласкі на тыдзень, які распачынаем. Гэтую святую імшу я малюся ў наступных інтэнцыях, малюся і прашу аб здароўі і патрэбных ласках для Карла, Тэрэзы, Кацярыны, Вячеслава, Антаніны, Яніны, аб патрэбных ласках для Тацяны, Станіславы, Александра, Анастасіі падчас падарожжа і адпачынку. Прашу аб здароўі і апеку Маці Божай Фацімскай для Марыі Скуратовіч і для яе сям'і. Прашу аб ласцы здароўя для Ірыны і добрых выніках абследаванняў. Прашу аб ласку навяртання для Марыі і Яўгена. Прашу аб паспяховай аперацыі, святло Духа Святога для лекараў, для Тацяны, дар здароўя для яе і ўсіх родных і блізкіх. Просім у гэтых інтэнцыях праз рукі Марыі: «Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословлены плод лоня Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божия, молися за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин». Молюся таксама у гэтай святой імшы за нашых памерлых, за святой памяці Галіну у першую гадавіну са дня смерці, за душы церпячыя ў чыстцы, за святой памяці Андрэя, Казіміра, Юрыя, Станіслава, Надзею, Веру, Валянціну і ўсіх родных і блізкіх памерлых, за святой памяці Уліму, Ядвігу, Станіслава, Анастасію, Нікалая, Анну, за святой памяці Іосіфа у другую гадавіну са дня смерці, Францішка, Яніну, Зофію, Марылю, Браніславу, Стефанію, Кацярыну, Стефана. Аб Божай міласэрнасці прашу для душ памерлых Віктара, Станіслава, Мальвіны. Молюся за святой памяці Івана ў першую гадавіну з дня адыходу да Пана. Вечны адпачынак дай ім, Пане. Няхай адпачываюць у супакоі вечным. А на пачатку гэтай святой імшы перапросім Бога за нашы грахі. Спавядаюся Богу всемогутному і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся
Боже, Ты подрыхтовал для тых, кто Тебя любит, великое духовное богатие. Наполни наше сердце гарачую любов'ю до Тебе, каб мы ва ўсім і больш за ўсё Тебе любілі і атрымалі абяцаную спадчыну, якая большая за наши жаданні. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан: «Заховуйте правосуддя і чините справедливость, бо хутко прийде збавлення Моє, і об'явиться справедливість Моя. Синов чужеземців, які долучилися до Пана, каб служить Йому і любить ім'я Пана, каб бить Його слугами, усіх, хто заховує суботу, каб не гамбіть яе, і тих, хто моцно тримається Моєго заповіту, узведу на гору Мою святую і устешу їх у Моїм домі молитви. Все спалення їхнє і ахвяри будуть досподоби Мне на ахвярнику Моїм, бо дом Мой буде названий домом молитви для всіх народів». Гэта Слово Божие. Няхай усе народы славят Тебе, Боже. Няхай усе народы славят Тебе, Боже. Няхай Бог змилуется над нами и благословить нас. Няхай зазяє ближче Його над нами, каб на землі ми спознали Йогоную дорогу, між усіми народами Його збавлення. Няхай усі народи славять Тебе, Боже. Няхай веселятся и радуются все племёны, бо Ты судишь народы поводле правды и племёнами на земле керуешь. Няхай усе народы славят Тебе, Боже. Няхай славят Тебе народы, Боже. Няхай славят Тебе народы все. Няхай Бог нас благословляє. Няхай бояться Його всі межі землі. Няхай усе народи славять Тебе, Боже. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Брати, я кажу вам, язичникам, як апостол язичников, я прославляю служение свое, каб побудить терпливость сирот своих суродичев и каб довести до збавления некоторых з их. Бо коли откине их, гэта примирение для свету, то что ж тады их принятие, коли не послание до життя з померлых. Дары и покликание Божие неизменное, як и вы, неколи были непослухмянные Богу, а теперь помилованные праз непослухмянность ихнюю, гэтак и яны теперь непослухмянные, каб размилование над вами и сами яны помилованные были.
тому што Бог замкнуў усіх у непаслухмянасць, каб усіх памілаваць. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Иисус обвешал Евангелие о володарстве и лечил всяких хворобы у людей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час Єзус вийшов і скіраваўся у землі Тира і Сідона. І вось жанчына з Ханаана вийшла з тих ваколіц і почала кричать: «Змілуйся надо мною, Пане, сине Давіда! Моя дочка тяжко опантаная злым духом». Але Єзус не адказаў ёй ні слова. Тады вучні ягоныя падышлі і прасілі яго: «Адпусці яе, бо яна крычыць услед за намі». Ён сказаў у адказ: «Я пасланы толькі да загінуўшых авечак з дому Ізраіля». Яна ж падышла, пакланілася яму і сказала: «Пане, дапамажы мне». Ён сказаў у адказ: «Нягожа забраць хлеб у дзяцей і кінуць шчанятам». Яна сказала: «Так, пане, але і шчаняты ядуць крошкі, якія падаюць са стала гаспадароў іхніх». Тады Езус сказаў ёй у адказ: «О, жанчына, вялікая твая вера! Няхай станецца табе, як жадаеш». І з гэтага моманту яе дачка стала здаровай. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Дорогі брати і сестри, сьогодні, як дивно би не гучало, знову ж у літургії перед нами стоїть питання про віру. Про што ж яшчэ можна разважаць, размаўляць, на што можна глядзець, якія пытанні сабе задаваць. Вось менавіта у касцёле заўсёды гэта пра веру. І сёння таксама прыклад, які мы разам з вами чуем у Евангеліі, які гэтая гісторыя Хрыста, гэтая сустрэча, яна таксама нейкім чынам пытае нас таксама пра веру. І ведаеце, з чаго ўсё пачынаецца? Пачынаецца з таго, што Христос чуе у Евангеліі Матвея пра тое, што арыштавана Яна і што ён забіты.
І гэта ім кіруе, каб выходзіць з зямлі Ізраіля і ісці у зямлю язычнікаў, у Тыр, Сідон, адыходзіць з зямлі Ізраіля. І вось менавіта ён выходзіць, як мы ўжо чуем сёння, з гэтай зямлі і сустракае жанчыну з Ханаана, гэта, можна сказаць, язычніца, якая не ведае Хрыста, не ведае Бога Яхве, якога шануюць у Ізраіля. І вось гэтая сустрэча, яна вельмі цікавая. А чым цікавая? Тым, што адзіны раз, калі Христос кажуць у Евангеліі Матвея пра вялікую веру, дык гэта сёння. Вось менавіта пра гэтую жанчыну. Што больш нідзе мы не заўважым пасля сустрэчаў розных з іншымі людзьмі, дзе Христос так кажа, што вялікая твая вера. І ведаеце, хоць гэтае спатканне, вот на маё ўражанне, вось, калі я яго чытаю, но дзіўнае. Дзіўнае і для мяне такое нават цяжкаватае. Чуць тое, што там адбываецца, і гэты дыялог яе з Христом, Христа з ёю. Але вось менавіта чамусьці Христос кажа, што вялікая твая вера. І вось хацеў бы сёння, каб мы разам з вамі на гэтую сустрэчу паглядзелі. І таксама, гледзячы на гэтае спатканне, каб мы сабе задавалі такое пытанне. Ведаеце, такіх 3 моманты, якімі хацеў бы з вамі падзяліцца. Першае, гэта тое, з чаго пачынаецца гэтая гісторыя. З таго, што менавіта мы чуем, што вось жанчына з Ханаана выйшла з тых ваколіц і пачала крычаць. Гэта такі, можна сказаць, пераклад недаслоўны. Гэта такі літарацкі, каб было некая там сувязь. Калі вось даслоўна паглядзець на тое, што чытаем, то гэта было б так. Жанчына з Ханаана выйшла з сваіх межаў. Яна выйшла са сваіх граніц, са сваіх межаў. І пачала крычаць. І ведаеце, вось гэта пачатак. Самы важны момант, таксама адзін у нашай веры, гэта выйсці са сваіх межаў. Як бы ні было, вось я гляджу на сябе і ўвогуле нашае жыццё, мы вельмі часта робім сабе межы, дзе нам утульна, нам прыгожа, нам прыятна, там, скажам, і таксама ў нашай веры. Вось, напрыклад, я прыйшоў у нядзелю ў касцёл, я ўжо ведаю, у мяне свая імша, у мяне вось гэта, нейкія свае малітвы, і ўсё, мне ў гэтым добра. Ці, напрыклад, межы могуць быць розныя. Напрыклад, межы майго граху. Усё добра, але вось, напрыклад, гэтая праблема, гэты грэх, я з ім жыву, я ўжо прывык, я іх абудаваў яго межамі, і што я буду штосьці мяняць? Няхай так станецца. Ось я буду з гэтым жыць. І мне цяжка выйсці з сваёй мяжы, перакрочыць гэтую мяжу, выйсці па-за гэта. І я думаю, што ў нашым жыцці такіх момантаў шмат, дзе мы будуем гэтыя межы і толькі каб іх не дакранаць, каб з гэтага не выходзіць. Это і мая, і таксама маё, можа, жыццё у малітве нейкай, у веры, таксама некае маё грахоўнае жыццё, которое я не хачу, каб там уваходзіў Христос. Цяжка з гэтым змагацца, я ўжо падпрывык, і можна так і жыць далей. І вось паглядзіце першы момант, які паказвае нам сёння гэтая сустрэча, што важна выходзіць па-за свае межы. Можна сказаць, важна выходзіць па-за свае межы камфорту майго уласнага. Таксама ў веры. Я не кажу і не наказваю, што гэта абавязак, але нават, скажам, простая справа. Збіраецца ў нас пілігрымка ў Браслаў. І кожны падумаеце, а і навошта я паеду? Не кожны, прабачце, некаторыя. Навошта я паеду? Што я паеду вечарам, там, трасціся 4 гадзіны, пабыць на гэтай імшы і зноў уначы вяртацца. Навошта мне гэта? Навошта мне нарушаць мой камфорт? Я спакойна пасплю ў сваім ложку і пайду дамоў. І раніцай там пайду рабіць, што мне трэба.
Ці, напрыклад, навошта мне ісці ў пілігрымку пешую? Гэта браць отпуск, нібыта трэба адпачываць, а я тут буду ісці, змагацца, нейкія цяжкасці. Навошта мне, напрыклад, можа калісьці на працягу тыдня прыйсці ў касцёл? Навошта мне адкрываць слова, яшчэ нешта? Навошта? Бо мне комфортна. Я ўжо маю свае малітвы, нешта сваё, і чаго мне выходзіць па-за гэта? Гэта адзін з прыкладаў такіх. І вось, ведаеце, тое, што сёння паказвае вось гэтая сустрэча, што пацвярджае Христос, што вельмі важна выходзіць па-за нашыя межы нашага комфорту. Што часамі гэтая межа можа быць простое, так скажам, сустрэну кагосьці убогага на вуліцы. І самае лёгкае гэта дзяржы грошы і я іду сваёй дарогай. А вось, магчыма, часамі трэба выйсці па-за гэтыя межы, затрымацца, сказаць, што табе патрэбна, можа штосьці спытацца. Гэта цяжка. Гэта трэба перадолець сябе, ахвяраваць час. І такіх момантаў вельмі шмат у нашым жыцці. Я думаю, кожны з вас можа, і я, глянуць на сваё жыццё і ўбачыць, дзе такія моманты ёсць. Дзе я не хачу выходзіць з гэтай межы. Дзе мне добра і на што гэта мяняць. Вось таму вельмі важна, з якіх, такое першае пытанне, з якіх межаў майго жыцця хацеў бы выйсці я, з якіх межаў комфорту, граніц комфорту. Другі важны момант, такі, які паказвае сённяшняя гісторыя, паказвае гэтая жанчына, які мяне вельмі здзіўляе. Ведаеце, па-людскі вельмі цяжка тое, што яна перажыла. Вось другі момант. Першае, што яна, вось, можна сказаць, язычніца, яна выходзіць да Езуса Хрыста, якога доўга не ведае, нешта пра яго чула. Яна выходзіць са сваіх межаў, каб выйсці да яго. І першае, ведаеце, з чым яна сустракаецца, з такой, можна сказаць, як моладзь кажа такое слово ігнор. Што яна сустракаецца з маўчаннем Хрыста. Яна падыходзіць да яго, просіць, моліцца, а ад яго, як тут у словах напісана, а Езус не адказаў ёй ні слова. І ведаеце, і ў нашым жыцці так ёсць, што мы вельмі часта молімся, сапраўды просім аб нечым, вось нават, можа, крычым, а нам здаецца, што адказу няма. Цішыня. Яшчэ болей, калі паглядзець на гэтую сітуацыю, другі момант, Христос атазваўся, але так па-людскі лепш не адзываўся. Бо ён кажа, што, як это добра так сказаць, нягожа забраць хлеб у дзяцей і кінуць шчанятам. Гэта таксама вельмі моцнае параўнанне, пачуць такое, можна сказаць, у нейкім сэнсе прыраўняць да сабакі. Гэта ўсё гістарычны кантэкст паміж самаранамі і Ізраілем. Яны настолькі былі варожымі, настолькі ў іх была такая злосць. Але праз гэта Езус не гэта хацеў паказаць. І ведаеце, вось таксама гэты адказ. Яна і гэта перажыла. Вось другі такі момант вельмі важны, гэта каб вытрываць, каб быць верным, каб не стамляцца, каб не затрымацца. І бачыце, вось гэтая жанчына дае такі прыклад, што мы часамі таксама на тое, што няма адказу Бога ў нейкай нашай справе, можам нават яго зрабіць нашым ворагам. Ты такі і сякі, а наш нават варожа. А яна паказвае, што вытрывала ў гэтым ідзе да канца. І нягледзячы нават таксама на гэтае параўнанне, можна сказаць, у нейкім сэнсе, я б не сказаў, што Христос хацеў яе прыніжыць. Гэта мы цяпер так это разумеем. Гэта яна, можа сказаць, сапраўды, я не з Ізраіля, я не веруючая, але я прашу цябе, я веру, што ты можаш. І вось гэта такі другі момант, вернасць, вытрываласць у тым.
быць у вернасці Богу, да, вось ісці да канца. І апошні момант, які мне таксама вельмі здзіўляе, гэта вялікая любоў гэтай жанчыны. Сапраўды любоў. Вось нават здзіўляе тое, што, можна сказаць так, можаш мяне называць як хочаш, можаш называць мяне нават, ну, як тут такое, можа, сабакай, але у мяне ёсць хворае дзіця. І моя любоў большая за ўсё. Я магу сцярпець усё. І ведаеце, гэта таксама мяне таксама здзіўляе гэтая любоў. Любоў да дзіцяці і вялікая любоў, якая нараджаецца менавіта ў гэтых адносінах з Богам. І таксама у каментарах, калі чытаў, то там такое параўнанне менавіта на гэта, на тое, што яна ўсё роўна вытрывала ў гэтым трывае, каб прасіць Хрыста. Што яна мела вялікую пакору. Такое нават дзіўнае слово для мяне мужную пакору. Што я буду ісці да канца, і ў гэтым я вытрываю. Нават з пакорай. Нават прыму тое, што ты кажаш. Я згаджаюся з гэтым. Я язычніца. І сапраўды, наколькі магу, натолькі хачу быць верным. І ведаеце, гэтыя тры прыклады, менавіта выйсці са сваіх межаў, быць вытрывалым у гэтым і сапраўды у такой любові ісці да канца. І пра гэта Христос кажа, што вялікая твоя вера. І пытанне, якое хацеў бы задаць сабе і вам напрыканцы, каб мы глянулі ў сваё жыццё. Дзе ёсць такія моманты, калі мне трэба па прыкладу гэтай жанчыны ісці за Христом, выйсці да Яго. Бо першы важны крок ва ўсім нашым жыцці – гэта выйсці. Выйсці, каб на сустрэчу да Хрыста, каб паказаць Яму, што я жадаю, я хачу. Я хачу штосьці змяніць. Я хачу пайсці ў суполку сужанстваў і разам з мужам ісці да збаўлення. Я хачу ісці на пілігрымку, каб таксама, можа, праз нейкія цяжкасці пазнаць сябе і цябе, Божа. Я хачу, каб маё сэрца было адкрыта да іншых, таму выйду, камусьці дапамагу, ахвярую свой час. І гэтак далей, і гэтак далей. Я буду ў гэтым вытрывалы, нават калі часамі будзе цішыня. Таксама сустракаўся з адным святаром, і яму так сказалі: падрыхтуй, калі ласка, там да моладзі такую канферэнцыю, што рабіць, калі Бог далёка. А ён кажа: а я калі падрыхтаваў, так аказалася большая праблема, калі Бог блізка. Бо калі Бог блізка, то гэта сапраўды вялікія вымаганні. І таксама гэта будзе вельмі цяжка. І таму таксама для нас вытрывала, верна за гэтым ісці, у гэтай просьбе, малітве, у вернасці Богу і тым, што мы выбіраем. І таксама у любові, якая не глядзіць ні на што, у такой пакорлівай любові. Няхай гэтае сённяшняе слово сапраўды ўмацуе нашу веру, каб мы в нашым штодзённым жыцці такія выбары рабілі. Амен. Веру ў адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба
не утеловился от Духа Святого, с Девы Марии и стался человеком. Укрыжаваны так само за нас, при Понскім Пілаті, был замучений и похованы, и на третий день воскрес поводле Писания, не взошел на небо, садись праворуч Отца, и знов придет в хвале, судить живых и померлых, и яко владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який за Отца и Сына походит, якому разом з Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католицкий и апостольский костел, вызнаю один их рост. В свете. Аминь. Богу, які прагне любові больш, чым ахвяраў, прадставім наши супольныя молитвы и просьбы. Молимся за увесь народ Божий, каб з нядзельнай літургіі ён чэрпаў сілы для будавання духовай святыні Касцёла. Цябе просім. Молимся за прадстаўнікоў улады, каб яны умелі мудра вырашаць грамадскія праблемы і аддана служылі свайму народу. Цябе просім. Молимся за парафіяльныя супольнасці, асабліва з нашай парафіі, каб яны былі прыкладам хрысціянскай любові. Цябе просім. Молимся за хворых і церпячых, асабліва з нашай парафіі, каб яны праз людскую добразычлівасць паўней спазналі Божую міласэрнасць. Цябе просім. Молимся за удоў і самотных жанчын, каб у супольнасці Касцёла яны знайшлі дапамогу і падтрымку. Цябе просім. Молимся за памерлых з нашых сямей, за тых, хто сёння ўжо надышоў да Пана. Молимся за тых, хто адышоў у вечнасць непадрыхтаваны. Молимся асаблівым чынам у інтэнцыі за памерлых, за якіх молимся падчас гэтай святой імшы. Просім, каб міласэрны Отец прыняў іх у сваё валадарства. Цябе просім. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы. Молимся таксама за тых, за каго ахвяруем гэтую святую імшу, за ўсіх нашых родных і блізкіх, каб Божае Слово перамяніла нашае жыццё на лепшае. Цябе просім. Божа, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы, дзякуючы Тваёй міласэрнасці, маглі заўсёды цешыцца Тваёй ласкаю. Праз Хрыста, Пана нашага. Panie, swój twar mnie
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. И хвалу имя Своего. Прыми, ласкавы Ойча, гэтыя дары, у якіх адбываецца цудоўная перамена, каб мы, ахвяруючы Табе тое, што ад Цябе паходзіць, маглі прыняць Цябе самога ў Тваім Сыне, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пан з вамі. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашому. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. У Табе мы жывём, рухаемся, існуём, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючы першыя дары духа, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяёмся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твое
успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, досконали у любови. Разом з папом нашим Львом, біскупом нашим Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто Твою ласку садишов з гэтага свету. І дозволь їм убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у єдності на Святейшей Богородице Панной Марією, со святым Юзефом, яе обранником, со святыми апостолами, с благословленными рощицкими мучениками, с Юром и Антонием, и всеми святыми у небе, які спрадвеку подобалися Тебе. Каб с ими и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже, Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Атрымалі мы Духа Святого, які нас учыніў дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твоё валадарства і моц і хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki beresz na sobie grachy światu.
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты прийшов до мяне, але скажи толькі слова, не будзе оздоровлена душа моя. У Пана міласерднасць, у Яго шчодрае адкупленне.
Молимся. Добрый Боже, Ты праз гэтых сакрамент даў нам удел у житті Твоего Сына. Покорно Тебе просим, да поможи, каб мы верно наследовали Его на землі и могли удельничать у Его небесной славе, які живей володарить на веки вечные. Калі ласка, паслухайце парафіяльныя аб'явы. На гэтым тыдні расклад святых набажэнстваў традыцыйны. Таксама на гэтым тыдні мы з вами адзначаем, узгадываем 20 жніўня у чацвер успамін святога Бернарда Абата, у пятніцу 21 жніўня успамін святога Пія X папы і у суботу 22 жніўня успамін Найсвяцейшай Панны Марыі Каралевы. Так, як звычайна, у сераду вечарам пасля святой імшы адбываецца малітва за памерлых, нешпары за памерлых. Можна імёны сваіх памерлых падаваць на гэтую малітву, будзем іх чытаць і за іх маліцца. Таксама ў чацвер пасля вечаровай святой імшы адбываецца выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту і адарацыя для ўсіх жадаючых, магчымасць адарацыі для ўсіх жадаючых да гадзіны 20. Адбудзецца наша пілігрымка ў Браслаў, запісалася 15 чалавек, будзе маршрутка з 21 по 22 жніўня. 21 жніўня, гэта пятніца, выезд у 17:00 вечарам ад касцёла і вяртанне будзе пасля заканчэння начной літургіі ў Браславе. Ахвяра за гэтую паездку 60 рублёў. Калі ласка, калі раптам, можа, яшчэ хтосьці хацеў запісацца, можна яшчэ падысці, але ўжо апошні момант. Дзякуй вялікі за кожную вашу дапамогу, дзякуй вялікі за кветкі, за ўпрыгожванне касцёла, таксама за тое, што дбаеце аб нашу тэрыторыю навокал касцёла. Вялікі вам дзякуй. Дзякуй таксама за ўсе вашыя ахвяры. Жадаю вам добрай нядзелі. Прыміце Божае благаслаўленне. Пане з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокої Христа. Дякую.